Добрый дзень вам у вашыя хаты, шаноўныя гледачы. А сёння праграма «Мова на нова» паразмаўляе з прадстаўніцай той званай знакамітай пінскай шляхты, пра якую пісаў Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, з Галінай Ляшкевіч-Зяновіч-Альпенскай. Дакладна. Гістарычна праўда на баку Ляшкевіч-Зяновіч-Альпенскіх, таму што пасля саветаў забаранілі ўжываць патройнага прозвішча, бо савецкі чалавек не можа мець патройнага прозвішча. Таму гістарычна мае прадзядулі, прапрадзядулі мелі такое вось цікавае і прозвішча, якім я ганаруся. Галіна, а як жа ж у сённяшні дзень жывецца беларускай шляхцянцы? Сучаснасць яна цяжкая для кожнага часамі. І не толькі для шляхты, нашчадкаў шляхты. Як у песні знакамітага Лявона Вольскага «Куды не ўцякай, куды не бяжы, і там ты чужы, і тут ты чужы». Таму ўзнікаюць часамі спрэчныя моманты, такія непаразуменні з прадстаўнікамі іншых шляхецкіх родаў, польскіх і Рэчы Паспалітай абодвух народаў, таму што нават беларуская шляхта не да канца ведае сваю гісторыю, не да канца ведае тыя моманты гісторыі, таму узнікаюць непаразуменні. Кожны мае сваю праўду і часамі яна спрэчная, але ўсё ж такі у беларускай шляхты больш агульнага з польскай шляхтай, чым з прадстаўнікамі расійскай імперыі, таму мы заўсёды знойдзем агульныя паразуменні. Як беларуская мова з'явілася ў тваім жыцці з самага маленства, так? Ты размаўляла па-беларуску? Так, мая бабуля, Ядвіга, Вайтова дачка, яна з маленства размаўляла добра размаўляла па-беларуску і па-польску. Таму гэтыя дзве мовы, яны мне былі больш і бліжэй да сэрца, чым расійская, на якой я заўсёды рабіла памылкі. Бабуліны продкі былі адданымі таксама веры каталіцкай, але і беларускай мове. Былі нашчадкамі тых калясінскіх, якія змагаліся за касцёл у Мядзведзічах, і каб мець магчымасць маліцца па-свойму. Таму маліцца па-беларуску для мяне было натуральным з самога дзяцінства. І як і розныя песні, прымаўкі, бабуля была кладзецем розных гістарычных цікавых баек, легендаў о каралях, тых часах, якія былі далёка, але вось паралелі гістарычныя можна правесці і з сучаснай гісторыяй. Усё паўтараецца, калі не зрабіць добрых высноваў. Галіна, а кім быў Войт? Хто гэта такі? То бок ты сказала, што твая бабуля была Вайтовай дачкой. Войт гэта прадстаўнік мясцовай адміністрацыі, галава мясцовай адміністрацыі у часы, калі так частка Беларусі належала да другой Рэчы Паспалітай. Міжваенны перыяд 20-30-е гады. То бок твая бабуля паходзіла з такой сям'і інтэлігентнай, незвычайнай, так? Ейны бацька быў вельмі паважаным чалавекам, як я разумею. І ён таксама быў прыхільнікам беларускага руху і беларускай нацыянальнай ідэі. Ён ладзілі розныя сустрэчы з ксяндзом біскупам Татарыновічам, Петром Татарыновічам, газеты розныя, часопісы па-беларуску, ездзілі ў Вільню, беларуская хрысціянская думка. Таму гэта ад дзяцінства я чула такія гісторыі ад сваіх продкаў, якія мяне таксама захаплялі. Што нягледзячы на цяжкія часы, калі частка Беларусі знаходзілася яшчэ і ў расійскай імперыі, мае продкі змагаліся за права маліцца па-беларуску, за права жыць так, як каб ім не казаў цар, і яны больш былі адданымі ідэям беларускасці, ідэям Рэчы Паспалітай абодвух народаў, уніяцкай царкве, чым тое, што ім насаджалі з расійскай імперыі. Яны ніколі не здрадзілі гэта і сядзелі ў вязніцах, і ў Слуцку, у вязніцы, за сваё права маліцца і жыць як ад прадзедаў спакон вякоў. У цябе ёсць рэчы, так, звязаныя з прадзядулем? Так, дакладна. Кнігі, якія мяне кшталтавалі маю гістарычную свядомасць, можна сказаць. Там, напрыклад, кніга о Кастусё Каліноўскім, выдадзеная ў 1933 годзе ў Вільні. О, гэта
гэта ваша сямейная рэліквія, можна сказаць. Беларускую лацінкаю, так, выдадзеная кніга. Таксама вельмі блізка, імпануе. І з якою цяпер змагаюцца ідэолагі ў Беларусі, правда? Так. Кастусь Каліноўскі, «Мужыцкая правда і ідэя незалежнасці Беларусі», выдадзена ў Вільні ў 1933 годзе. Якое гэта адчуванне, калі ты дакранаешся да кнігі, якую чытаў твой прадзядуля? Ну, гэта, канешне, такое магічнае, ты як бы адчуваеш перадачу тых вось свядомых ідэяў, якія хвалявалі яго ў той момант, і адчуваеш, што, на жаль, на вялікі жаль, можа, што на сённяшні момант гэтую вось гістарычную праўду нельга так гучна выказваць і распавядаць. Яна забараняецца, таму што наш сусед лепш ведае, як жыць Беларусі. І за часоў расійскай імперыі так было, і за часоў Савецкага Саюзу, і, на жаль, усё гэта паўтараецца. І лёсы тых, хто змагаецца за вольнасць свайго слова, вольнай гісторыі, ушанаваць сваіх продкаў, яны вельмі сумныя, лёсы тых людзей і сёння, і ўчора, і 100 гадоў таму. Тут яшчэ ў цябе ёсць здымкі, я бачу, вось гэта і ёсць твой прадзядуля? Так, гэта мой прадзядуля Язэп Татарыновіч, сын Адама, які быў войтам гміны Мядзведзічы. Вельмі элегантны мужчына. Так, і які ладзілі розныя беларускія фэсты, культурныя асветніцкія сустрэчы на карысць беларускіх культуры, беларускай ідэі, тых людаў, якія там жылі на гэтай зямлі, падтрымліваць нават у часы другой Рэчы Паспалітай Польскі. Гэта я бачу таксама сям'я твайго. Так, гэта вось мая бабуля, гэта мая прабабуля Юзефа Калясінская, продкі якой змагаліся за касцёл у Мядзведзічы, і якія сядзелі у турмах, і казакі прыязджалі раз. Бо касцёл у Мядзведзічы хацелі зрабіць царквою, так? У часы расійскай імперыі. Але ўсё ж такі яны адваявалі, адстаялі касцёл. Так, касцёл і ён захаваўся каталіцкім. Касцёл Петра і Паўла ў Мядзведзічах вельмі на сённяшні момант дзейнічае. Там ёсць таксама табліца памятковая, якая дары, якія мае продкі складалі, ахвяравалі на касцёл, у касцёле хрысцілі ўсіх маіх, і бабуля, і прадзядуля, і прабабуля, усе мае продкі па баку маёй бабулі, Ядвігі. І тут яна маленькая, так? Так. І тут на сцяне таксама вісіць вось такая памётка з Вільна, калі прадзядуля быў. Тут, можа, дрэнна будзе бачна, але пры збліжэнні, таму што... Бо я так разумею, прадзядуля меў вялікія кантакты з беларускім асяродкам у Вільні, так? Так, ён быў сябрам беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Ён быў сябрам беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Прадстаўніком якой быў і ксёндз Адам Станкевіч, правда? То яны, напэўна, сябравалі. І ён мае гэтую кніжку ад самога ксёндза Адама Станкевіча, якога таксама забілі камуністы. Ну, мой прадзядуля пасля таго, як на тэрэн Беларусі, сучаснай Беларусі пайшла ўжо савецкая ўлада, ён з'ехаў у Польшчу, таму што яго праследавала таксама НКВД за яго дзейнасць. Ён быў прадстаўніком польскіх уладаў. Для іх ён быў ворагам, хаця ён не здрадзіў ні сваёй мове, ні сваёй сям'і, ні сваёй гісторыі, але ён быў ворагам для савецкай улады. Яго хацелі саслаць на Калыму і пазбавіць правоў на 25 год. Таму ён выехаў у Польшчу? Так. І тут ужо Ну, тут таксама жыў у Польшчы, але за часоў камуністычнай Польшчы таксама яму было і небяспечна і тут, і па яго цікавіліся таксама і камуністычныя ўлады Польшчы. А твоя бабуля ў той час засталася ў Беларусі? Так, яна засталася ў Беларусі, і пасля яе вось лёс завёў у засцянак шляхецкі Альпень, па якой кажуць, што гэта Ольпень то Дуга Варшава, таму што там было вельмі шмат шляхцічаў, шляхціч на шляхціцтву, але гэтая шляхта, яна сама працавала на сваёй зямлі, там не было панскага прыгнёту, гэта былі ганаровыя людзі, але яны самі былі гаспадарамі сваіх лёсаў, правда? Яшкевіч і Зяновіч Альпенскія, так. Галіна, а вось твае продкі, якія паходзілі з Альпеня, чым яны знакамітыя былі і чым як бы заслужыліся для гісторыі? Мае продкі Ляшкевіч, Зяновіч Альпенскія, гэта была засцянковая шляхта, якая працавала на сваёй зямлі. Гэта былі таксама сціплыя і людзі. Але быў іх гонар свой шляхецкі? Так, быў гонар, таму нават калі аддавалі дзяцей жаніцца, жаніліся толькі менавіта бралі сваю шляхту засцянковай. Не бралі, як так кажуць, чужакоў.
яны паміж сабой вось у гэтым засцянку альпенскім яны мелі гонар і неяк такую вось павагу да свайго герба Науэнч, таму што гэта герб Науэнч належаў ім, і гэтая вёска Альпень, яна першая узгадваецца ўпершыню ў 1479 годзе, калі каралева Бона падаравала гэтую маёнтак Ляшкевічу Зяновічу Альпенскаму. Такая старажытная вёска яшчэ з 15 стагоддзя. Ну і гэты род таксама Ляшкевічу Зяновічу Альпенскіх вельмі старажытны, так? Так, сярод успамінаў маіх продкаў існуе таксама такі, што адзін з маіх продкаў быў сябрам апекуна Дуніна, Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, які менавіта напісаў на падставе жыхароў маёнтка засцянка Альпень сваю знакамітую пінскую шляхту, і там ёсць такі таксама герой альпенскі, і вершы Дунін Марцінкевіч пісаў, якія падпісаныя, што вось у Альпені ён стварыў колькасць сваіх вядомых твораў. Гэта значыцца месца вельмі знакавае для беларускай культуры і вядомае. А як табе, як вось прадстаўніцы такіх знакамітых продкаў і шляхецкіх старажытных родаў успрымаецца місія цяпер па захаванню памяці гістарычнай? Ну, гэтая місія, я яе ад самога дзяцінства разумела і як была блізкая на табе, так? Так. І цікавілася гісторыяй, палітыкай, і сумныя паралелі заўсёды вось можна правесці з сучаснасцю і ў 19 стагоддзі. І таму гэтая місія, якую мае продкі была для іх блізка. Я удзельнічаю таксама ў культурна-асветніцкіх праграмах, граю ў беларускім тэатры ў Варшаве, каб таксама падтрымаць вось ту частачку сваёй гісторыі, якая блізка. Пішу вершы па-беларуску, сустракаюся з беларускімі культурна-асветніцкімі дзеячамі сучаснасці, таму што толькі ў размовах, у дыскусія паўстання вось наша будучая Беларусь. Не трэба сварыцца, трэба знаходзіць кожны беларус, кожны, хто у сэрцы нясе Беларусь. Нават калі мы там не пагаджаемся ў нейкіх пунктах, гістарычных пунктах гледжання ў нашых планах на будучыню для Беларусі, але кожны дае нейкую сваю цаглінку. І вось трэба аб'ядноўвацца, а не раз'ядноўвацца. Як і я прабую аб'яднаць вось сваю гісторыю свайго жыцця, знайсці сэнс. І гэтыя каштоўнасці сваіх продкаў ты таксама перадаеш сваёй дачцэ. Так, моя дачка таксама ўдзельнічае ў тэатры, беларускім тэатры Купаліначкі. Я ўдзельнічаю ў тэатры Зялёнае святло. Таксама ёй падабаецца, цікавіцца, мае толькі 7 годзікаў будзе. 17 верасня нарадзілася ў такую сумную дату для Беларусі, для заходняй Беларусі. Таму я яе таксама вучу тым пакрыху. Беларуская калыханка, беларускія байкі, беларускія казкі, аповеды. Галіна, вельмі прыемна было сёння паразмаўляць з беларускай шляхцянкаю, беларускамоўнаю. У мяне ў памяці засталося тое, што ты сама пішаш вершы. А можа, на развітанне для мяне і для нашых тэлегледачоў нешта з твоёй творчасці? Можа, такі маленечкі кавалачак з верша пра беларускую мову. Там, дзе патэльня бабулі была, зараз прыйшла скаварада. Таму і народ нешчаслівы блукае, таму што згубіў сваю мову і мовы не мае. Дзякуй вялікі. Але будзем спадзявацца, што мова наша будзе развівацца і квітнець, і штораз больш людзей будзе на ёй размаўляць. Так. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Дзякуй вялікі.